Сённяшнія знаходкі прямо такі перашкаджаюць нам вельмі хутка рухацца у раскопках, але будзем думаць, што зараз мы пойдзем хутчэй. Так, сапраўды, вось далей сцена скончылася цэглавая, але не. Тут далей гліна. Гліну забіраем. Давайте паспрабуем вот зняць гэтыя дзве цэглы. Трэба быць вельмі уважлівым. Мы можам нешта прапусціць цікавае. Вось. Ну што ж, увага! Знімаем таксама перспектыўную цэглу. Яна ляжыць у апошнім шэрагу на дне. Нічога тут няма. Нічога няма. Адкладваем у бок. Давайте тады вымем, ух, зусім маленькі кавалачак цэглы. Альбо ён раскалоўся. Не, не раскалоўся. Гэта вось такі фрагмент цэглы і ёсць, які быў пакладзены майстрам, пакладзены на гліну. Вось яе рэшткі засталіся гэтай гліны. Што тут, не ведаю. Будзем адмываць і дадаткова прагледжваць уважліва кожны кавалачак. Магчыма, мы нешта прапусцілі. Вось. Раскопваем далей. Я знаходжуся пад уражаннем, асабліва знойдзенай першай цэглы. Гэта цэгла Гірша Розенберга, вельмі старой цэглы. Ніколі не думаў, што тут яна будзе знаходзіцца. Шчыра кажучы, я да гэтага часу бачыў толькі ў інтэрнэце. Вось мы нешта знайшлі. А не, гэта проста вугал іншай цэглы, якая знаходзіцца яшчэ ніжэй, яшчэ в адным шэрагу ніжэй. Таму мы да яе абавязкова дойдзем, да ёй. Падавалася, што я дастаў тыя цэглы, і тут больш нічога няма. Але глядзіце, што вось тут, вось дзе. Зноў у нас гэта ідзе такая, ну, зноў ідзе такая вельмі дзіўная кладка майстра, што вось гэтыя две цэглы, бачыце, вось гэтыя две цэглы, яны зноў выступаюць. І, хаця мы тут дасталі, атрымаецца, што тыя, што вышэй былі цэглы, яны выступаюць, ну, выступалі, якія я ўжо выняў. Вось пад імі ляжаць яшчэ цэглы. І вось тут зноў такі аскепачак нейкі. Вот он, вось тут мяжа. Вось, вось, так. Нейкі аскепак ляжыць. Маленькі. О, нейкі кавалачак ляжыць. Вось тут, о, разбіты. Нават няма, ну, нават гэта не палова цэглы, а нешта зусім разбітае такое. Тым не меней, вось майстар таксама паклаў яе ў гэты падмурак. Што ж, давайте зараз паспрабуем выкапаць. Паглядзім вось тут, што ў нас ёсць. Мы казалі, што далей за гэтай кладкай нічога няма. Але ляжыць нейкі маленькі. Ух ты, не магу нават дастаць. На такую глубиню вышел. Тут нешта пусто. Видать, такая перемешанная земля, желтая с черной. Чаму я не магу дастаць гэты кавалачак, незразумела. Што яго трымае? Што трымае яго? Не магу дастаць. Ух ты! Там, оказывается, ён неяк звязаны з чымсьці. Это глина. Давайте. Опа. Вот нечто такое есть. Что это такое? Кавалачак. Ці то керамікі, ці то цэглы. Не ведаю. Напэўна, гэта все-таки гэта цэгла. Откладываем в бок. Вось гэта таксама перспектыўная цэгла. Можа быць, са штампам. Уважліва глядзім. Ну, відаць, што прыйшоў час зняць вось гэтую цагелачку. Зверху гліна. Ну, по маім нічога на ёй, здаецца, што няма. Откладываем у бок. Зноў-такі нейкія гарбузовыя семкі, шалупайкі ад іх. Навошта іх сюды клалі, незразумела. Дарэчы, вось па колеру такая таксама старая цэгла. Відаць, што вось яна, відаць, во, адсюль адляцела. Ну што ж, здымаем яшчэ одну цэглу, глядзім уважліва, вельмі уважліва. Што мы бачым? Нічога, здаецца, тут таксама няма такого вельмі важнага для нас. Откидываем у бок. Так, а што ж трымае вось гэты кавалак? Не ведаю. Ух ты, ён просто. Гэта нейкі канец гэтай кладкі, і майстар вось гэты кавалак яго выкарыстаў, як ён забіў такім кавалкам стык дзвюх, ну, нават не паловачак, а траціначак, скажем так. Вось. Таким кавалачкам откидываем. Далей забіраем цэлу наступную. І вось мы бачым, што гэта, відаць, ужо дно. Дно, вось нейкія тут такія рэчы нейкія, відаць. Не, тут яшчэ ляжаць цэглы ніжэй. Так, ну што ж, тады вывучаем гэтую цэглачку. Вось гэта апошнія цэглы, якія клаліся проста на зямлю. Вось я іх зараз вось расчысціў. Гэта все раскопваем. Сачым. Вот тут нейкая чорная зямля пайшла. Падобна на дрэва, дарэчы. Земля чорная, чорная. Вот. Відаць нават. Вось якая чорная. Гэта, відаць, што згніла драўніна. Что тут на краю? Могла быть драўніна. Давайте все ж таки вытягнем. Видать, что гэтую цэглу. Ух ты, цікава здымаецца. Увага, здымаем. Вот які кавалак цэглы мы маем. Цікава, і там таксама, і там яшчэ цэгла ляжыць глыбей. Вось цікава. А я думаў, гэта апошні шэраг. Гэта цікава. Якая глыбіня. Что тут могло быть такое? Ну, на печку неяк не падобна. Вось такая. Цэгла зламаная. Откидываем в бок. І все ж таки яна зламалася крыху. Бачыце, вось степки такие есть. Что мы думаем, что там унізе дрэва вось побач ляжыць. І тут унізе яшчэ нешта ёсць. Глыбей. Глыбей вось тут яшчэ цэгла ляжыць. Альбо это гліна, а во. Не, ляжыць цэгла на гліне. Во як цікава. Колькі атрымаецца вось раз, два, тры, чатыры, пять, пять, шесть, семь. Это сёмая будзе лежаць у глубині. Спадарства, я вось тут крыху выключаў камеру, каб падраўняць гэтую тэрыторыю. Вось каб дайсці вось да той глыбокай цэглы. І вось тут, калі я пачаў капаць, выявілась вось такая чорная драўніна. Вось она такая гнилая. І ў гэтай драўніны я знайшоў вось такую костку. Ну, не ведаю. Спецыялісты як бы вызначаць, што гэта костка каго. Ну, я мяркую, што вядома, што гэта жывёліна. Вось. Нешта з пазванкамі звязана. Вось. Таму адкладваем у бок сабе. Вось тут далей пачынаю капаць. Что тут чапляе рыдлёўка. Нешта такое цвёрдае. Падобна на каменьчыкі. Просто каменьчыкі, напэўна. Адкладу ў бок. Калі што, потым будзем вымываць і прагледжваць уважліва. Вось эта желтая земля, гэта ўжо гэтак званы мацярык, калі культурны пласт скончыўся. Яшчэ нешта такое падобна на гліну. Адкінем у бок, потым перабярем больш уважліва. Вось гэта ўжо ў нас дно. О, нешта знайшоў. Але гэта просто вугельчык. Откидываем. А, ось яшчэ вугельчыкі. Што атрымліваецца, што тут нешта палілі. Але печку на дне так не паляць. Таму цяжка вызначыць, што гэта был пожар, сгорел дом. Навряд ці, таму што гэта кладка таксама была бы чорнай, хаця калі яна закапана ў зямле, то агонь яе не кране. Нашу цэглавую кладку, якую мы раскопваем. Тады просто згарыць дом, які з драўніны зроблены зверху. Давайте будем далей копать. О, нейкая матэрыя. Кавалачак матэрыі я знайшоў. Штосьці рыззё нейкае. Откидываем у бок. Спадарства. Вось я крыху тут за гэты час падкапаўся да вось гэтых цэглаў. Пракапаў крыху культурнага пласту. Вось у гэтай тут яміне яшчэ знайшоў вось такую маленькую костку жывёліны. Таксама адкладзем яе ў бок. І, уласна кажучы, вось мы падышлі да вось гэтага падмурку. Вось наш мацярык, культурны пласт у нас завершается. Вось. Ну, тут даволі, дарэчы, на кутку даволі глыбока. Раскопвалі тыя, хто клаў гэтую цэглу. Не ведаю, хаця трэба ж як бы просто. Пакінуць зямлю. Ну, не раскопваць пад цэгламі, каб цвёрдая была зямля. Ну, вот тут мы дакладна ўжо бачым, што гэта вось апошняя цэгла, якая ляжыць. І вось сапраўды мы бачым, што пад цэглай ёсць нешта раскопана, дрэва, дрэўка нейкая пад цэглай. Навошта пад цэглу класці дрэва? І там ёсць таксама пад цэглай культурны пласт, я гляджу, вон чорны. Вось цэгла скончылася, а вось там глыбей яшчэ ёсць культурны пласт. Гэта гаворыць, што аб тым, што людзі глыбей за цэглу выкопвалі яму. Вось гэтую кутковую будзем цэглу здымаць, відаць. Мы з вами подкопали яе. Я думаю, што яна тут нічога не пашкодзіць, хаця, можа быць, і нейкая шкода будзе. Ну, в сэнсе таго, чтоб не зламалася яна, а то будзе шкада, калі адламаецца. Давайте рукой паспрабуем. О, всё. Можна выцягваць. Займу нейкае устойлівае становішча. Здымаем нашу цэглу. Гэта самая апошняя цэгла. Там уже всё, нічога няма. Я кажу, што гэта сёмая цэгла. Ну, карацей, на 7 цэглаў у глыбіню ідзе гэтая кладка. Ось я дастал апошнюю цэглу. Давайте паглядзім, ёсць тут на ёй што-небудзь ці не. Ну, ох, ёсць, по-моему. А можа, і няма. Вот это. Ёсць, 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 ёсць. І, спадарства, по-моему, гэта Розенберг. Спадарства, вось перада мной моя калекцыя цэглаў вытворчасці Розенберга. Гэта цагельня існавала в Бабруйску, самая магутная у Бабруйскім павеце напрыканцы 19, пачатку 20 стагоддзя. Як я вам уже показывал, вось самая старая цэгла ГР, гэта Гірш Розенберг, у нас захавалася толькі одна літара R з кропачкай. Вось гэта найбольш поўная версія Розенберга, якую мне ўдалося знайсці на сваім лецішчы. Тут написано Розенберг, я вам покажу бліжэй, ці ўжо паказваў. Вось гэтая цэгла, мы з вами яе шукалі ў мінулых серыях. І вось толькі што я знайшоў вось гэтую цэглу. Гэта таксама Розенберг. Я вам зараз покажу бліжэй. Моя калекцыя цэглы Розенберг, якую мы вось гэтую знайшлі сёння з вами, найбольш старая. Гэта найбольш поўны варыянт, які ў мяне ёсць надпісу Розенберг. Вось асабістая лічба майстра сямёрка. Вось фрагмент цэглы Розенберг, якую мы з вами знайшлі ў папярэдніх раскопках. Клеймо майстра 18. Па гэтых, дарэчы, нумарах можна знайсці прозвішча майстра. І вось толькі што мы з вами знайшлі цэглу, якая таксама цэгла Розенберг. Яна была на самым-самым, у сёмым шэрагу падмурка. Бачыце, мы не можам вызначыць клеймо майстра, але Розе і фрагмент літары N захаваўся, Розенберг. Вось такія варыянты у клейма Розенберг у аблямоўцы былі ў 1893 годзе і далей. Гэта значыць, пасля гэтага года правілы абавязвалі, што трэба пісаць цалкам прозвішча і альбо ініцыялы імя, альбо цалкам імя, але мы бачым, што Розенберг чамусьці ігнараваў пісаць ініцыал імя, просто пісаў сваё прозвішча, і всё. Вось гэта больш старая цэгла Розенберга пасля 1847 году. Вось такія былі цэглы Розенберга. Одна літара толькі, Р з кропачкай. Таму, сябры, віншую краязнаўства Светлагоршчыны, Шацілкаўшчыны папоўнілася цікавымі экспанатамі маёй асабістай калекцыі. Выкапаныя на лецішчы ў вёсцы Паганцы. Вось гэта цэглы Розенберга канца 19 стагоддзя. Вось такія рэчы у нас, оказывается, тут ёсць у вёсках. Я кажу, што мяне гэта вельмі захапіла. Не чакаў я, што, ну, вось мне будзе такая цікавая калекцыя. Чатыры цэглы пакуль Розенберга ёсць у мяне.